Спадар Павел, ну вось уласна мы тут заговорили ў нашым эфіры пра вось гэтыя злачынствы, якія чыняць людзі, якіх цяжка нават назваць інакш як акупантамі. І вось ну такое супадзенне якраз наконт вашых перамоваў з кіраўніцтвам Нямецчыны адносна таго, каб распачаць, стварыць механізм пераследу, крымінальнага пераследу вінаватых у злачынствах супраць грамадзянаў Беларусі. Ці можна падрабязней пра гэта, таму што напярэдадні дастаткова сціслая інфармацыя прайшла толькі. Так, сапраўды, падчас сустрэчы, якая мела месца ў пятніцу з дзяржаўным сакратаром Міністэрства замежных спраў Германії спадаром Бергерам, ён ініцыятыўна паінфармаваў аб тым, што нямецкі бок разглядае магчымасць стварэння міжнароднага механізму крымінальнага пераследу за злачынствы, якія былі здзейснены ў адносінах мірных беларусаў з боку сілавікоў. Так што гэта вельмі важная інфармацыя. Зразумела, што неабходна падрыхтаваць все юрыдычныя правовыя працэдуры. Неабходна таксама арганізаваць групу краін, якая бы выступила, падтрымала бы гэтую ініцыятыву, і пасля гэтага ўжо распрацаваць адпаведныя дакументы, на падставе якіх могуць ажыццяўляцца правовыя дзеянні. Так што все тыя, якія здзейснялі злачынствы напярэдадні 9 жніўня, пасля 9 жніўня за палітычныя пераследы, за погляды людзей, супраць мірных дэманстрантаў, яны павінны зразумець, што ў адпаведнасці з міжнародным заканадаўствам бліжэйшым часам будзе створана адпаведныя міжнародныя механізмы і адказнасць будзе. Безумоўна, яна будзе ў адносінах гэтых асобаў. Спадар Павел, паслухайце, вось удакладніць наконт гэтых механізмаў. Ці гэта азначае, што па сутнасці вось гэтыя злачынцы яны папросту не змогуць выехаць на тэрыторыю, дзе дзейнічае міжнароднае права, дзе іх маглі бы ўзяць і прыцягнуць да адказнасці, альбо ёсць нейкія яшчэ дадатковыя механізмы, каб змусіць гэтых людзей адказаць, нават калі яны не выйдуць на тэрыторыю, ну скажам, вольнай Еўропы. Ну, з пункту гледжання юрыдычнага, гэта фактычна тое самае, як ажыццяўляецца ўнутры кожнай краіны, гэта ўзбуджэнне крымінальных справаў у адпаведнасці з сабранымі матэрыяламі і фактамі, пазней крымінальны пераслед. Гэта значыцца, магчыма ажыццявіць затрыманне, арыштаванне асобы, якая падазраецца ў здзейсненні крымінальнага злачынства, і пазней выносіцца прававое судовае рашэнне. Так што тут няма калектыўнай адказнасці, як вельмі часта хоча казаць рэжым, гэта персанальная адказнасць, персанальна кожнага з тых, хто здзейсніў злачынства на тэрыторыі Беларусі. Зразумела, тут выкарыстоўвацца могуць і іншыя працэдуры. Мы ведаем прыклад Літвы, калі Генеральная прокуратура падтрымала прапанову аб пераследу ў адносінах да тых, хто здзейсніў злачынства ў стасунку да грамадзяніна Харошына, грамадзяніна нашай краіны. І гэта стварэнне як бы прэцэдэнту, вельмі важнага прэцэдэнту у адпаведнасці з агульнай юрысдыкцыяй крымінальнай, у адпаведнасці з канвенцыяй ААН супраць дзеяння гвалту. І гэта яшчэ дадатковы інструмент, які дае магчымасць пераследаваць сілавікоў. Трэба зразумець, што ніхто не будзе іх інфармаваць аб тым, што яны будуць знаходзіцца у пошуках на тэрыторыях якой краіны гэта будзе здзейсняцца. Так што любы выезд у любую краіну будзе азначаць, што такая асоба, якая падазраецца у злачынстве, можа быць арыштаваная, затрыманая і пазней выдадзена для крымінальнага пераследу. Так што ім трэба ўжо перажываць за тое, што адбудзецца з імі. Яшчэ раз хочу сказаць, тут мы не павінны мець ніякіх ілюзій. Гэта не адбываецца сёння на сёння. Гэта працэдуры міжнародныя правовыя, гэта даволі цяжкая праца, доўгі працэс, але тое, што працэс гэты падтрымлівае Германія, я думаю, што гэта вельмі важна для ўсіх. Гаворка з уладамі Нямецчыны таксама шла пра падыходы да 4-го санкцыйнага пакету еўразвязу. Распавядзіце, калі ласка, таксама падрабязней, пра што шла гаворка. Так, сапраўды, зараз адбываюцца кансультацыі з рознымі краінамі, членамі Еўрапейскага Саюза адносна прыняцця 4-го пакета санкцый, які можа утрымліваць як персанальныя, так і эканамічныя санкцыі супраць тых асобаў, якія афіліраваны менавіта персанальна з рэжымам, з Лукашенко. Так што тут не ідзе гутарка і размова санкцый супраць эканомікі нашай краіны, ці агульных санкцый сектаральных, ці прадпрыемстваў. Менавіта
тыя асобы, якія займаліся хабарствам, карупцыяй, якія фактычна вымывалі сродкі з бюджэту нашай краіны, увогуле з нашай краіны, яны могуць трапіць у такія спіскі. Гэта абмяркоўваецца зараз. Зразумела, што таксама мы павінны прыняць да ўвагі, што канчатковае рашэнне – гэта рашэнне Еўрапейскага Саюза. І ініцыяваць такія спіскі можа кожны з членаў Еўрапейскага Саюза у адпаведнасці з новым рэгламентам, які быў прыняты у снежні 2020 года. Там ёсць 12 пунктаў, на падставе якіх кожная з членаў Еўрапейскага Саюза, Украіна, можа ініцыяваць ўнясенне такой асобы у список. И сярод гэтых 12 пунктов Беларусь уже подпадае под 9 позиций, а каждая из них поасобку уже з'яўляецца подставой. Так что мы проводим консультации. Это тяжкий процесс, але мы спадзяемся, что Европейский Союз прыме адпаведнае рашэнне. Трэці санкцыйны пакет паказаў, што існуюць пэўныя цяжкасці, каб даказаць вінаватасць гаманцоў Лукашэнкі, унесці іх у спіс. Ці будзе ў сувязі з гэтым распрацаваны нейкі механізм, які дапаможа зрабіць гэтую працэдуру больш адкрытай, празрыстай? Ну, зразумееце, што калі мы будзем яе рабіць адкрытай, будзем расказваць імёны, прозвішчы, прадпрыемства і гэтак далей, тыя асобы, якіх можа гэта датычыцца, могуць супрацьдзейнічаць гэтаму. Мы мелі прыклад трэцяга санкцыйнага спіску, калі фактычна ў апошнія дні лабісты, якія прадстаўлялі інтарэсы тых ці іншых асобаў, справакавалі сітуацыю, калі яны былі выкрэслены з гэтых спіскаў санкцыйных. Так што гэтая працэдура павінна адбывацца хутчэй канфідэнцыйна. Што тычыцца персаналіяў, то я думаю, кожны, хто здзейсніў злачынства на тэрыторыі Беларусі, ён сам дакладна ведае, і ўжо грамадства дакладна ведае, хто з іх вінаваты ці можа быць абвінавачаны ў здзяйсненні цих ды іншых дзеянняў, звязаных з парушэннем заканадаўства Рэспублікі Беларусь. Тут далёка хадзіць не трэба. Кожны няхай паглядзіць у люстэрка, пабачыць свой твар, ці ён прыкрывае сёння следчы ці пракурор злачынства, не ўзбуджае крымінальныя справы, ці суддзя, які выносіць неправасуднае рашэнне ў судзе, ці супрацоўнік следчага ізалятара, які таксама здзекваецца над грамадзянамі Беларусі. Гэтыя ўсе асобы, яны вядомыя грамадству, і яны, кожны з іх ведае аб гэтым. Але што тычыцца санкцый у адносінах да гаманцоў Лукашэнкі, то тут, конечно, трэба нам быць больш асцярожнымі і не прадстаўляць гэтую інфармацыю ў жывы эфір, таму што гэта даволі цяжкая праца, абгрунтаванне і гэтак далей. Над гэтым працуюць адвакаты, пазней гэта праходзіць ацэнку адпаведных службаў Еўрапейскай камісіі, пасля гэтага толькі прымаецца рашэнне выносіць гэта на пасяджэнне Савета міністраў замежных спраў. І кожная з краін, членаў Еўрапейскага Саюза, мае права вета на гэты спісак. Ну, што адбылося падчас разгляду трэцяга пакету санкцый? Кожная з краінаў можа выкрэсліць тую ці іншую асобу, заходзячы сваіх уласных інтарэсаў. Ну, зразумела, гэта працэдура даволі складаная, цяжкая, атрымаць згоду ўсіх 27 краін. Пра гэта мы гаварылі таксама ў Берліне. Вось гэты механізм 27 краін, ён, конечно, ну, так скажем, даволі цяжкі, і арганізаваць агульны кансэнсус цяжка, даволі часта бывае даволі цяжка. Гэта трэба таксама браць пад увагу. На гэтым тыдні ў шэрагу беларускіх рэдакцыяў незалежных медыяў прайшлі ператрусы. Я ведаю, што вы таксама размаўлялі пра журналістыку, пра іх бяспеку, пра падтрыманне незалежных журналістаў. На якую дапамогу з боку Нямецчыны можам разлічваць? Так, мы размаўлялі наконт пераследу журналістаў, якіх уже больш каля 500 было прыцягнута да адказнасці, арыштавана, ці атрымалі штрафы, ці іншы пераслед у сувязі з сваёй прафесійнай дзейнасцю. Вы ведаеце, што некалькі дзён таму назад і Светлана Ціхановская, і мне выпаў гонар выступіць падчас паседжання Савета бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, у якім прынялі ўдзел міністры замежных спраў розных краін. Мы паднялі на самы
высокі міжнародны палітычны ўзровень праблематыку правоў журналістаў у Беларусі. Я звярнуўся да прадстаўнікоў Бундестага у адпаведнасці з рашэннем рэзалюцыі Бундестага. Плануецца аказваць дапамогу незалежным журналістам Беларусі, у адносінах да якіх ажыццяўляецца пераслед. І дэпутат Бундестага даў мне абяцанне прааналізаваць выкананне гэтай рэзалюцыі. Таксама гэтае пытанне я падставіў падчас сустрэчы ў міністэрстве замежных спраў Германии об необходимости стварэння фонда, які бы падтрымліваў незалежныя сродкі масавай інфармацыі, якія знаходзяцца ў цяжкім стане. Я паінфармаваў тым, што зачыняюцца рэгіянальныя газеты, пераслед адбываецца ў адносінах да цэнтральных сродкаў масавай інфармацыі. Вы ведаеце таксама, што мы пачалі працэдуру, звязаную з выключэннем нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь з Еўрапейскага Саюза радыё тэлебачання. І гэта вельмі важная працэдура, каб яшчэ раз паказаць, што прапагандысцкія каналы не могуць браць удзел у такіх важных міжнародных інстытутах, у статутах якіх запісана галоўнае захаванне правоў журналістаў. Так што гэта вельмі важны накірунак у нашай дзейнасці, і мы атрымалі вельмі з вялікай зацікаўленнем гэта было прынята інфармацыя ў МЗС і Германії. Я спадзяюся, што пасля гэтага зацікаўлення будуць і адпаведныя крокі скіраваныя на падтрымку незалежных сродкаў масавай інфармацыі ў Беларусі. Спадар Павел, яшчэ такое пытанне. Вельмі цікавая паказальная гісторыя была з кампаніяй Яра, з тым, як яна заняла пазіцыю адносна сітуацыі ў Беларусі, а таксама ў прыватнасці на прадпрыемстве Беларускалі. У выніку там сціснуўшы зубы, кіраўніцтва мусіла ісці там насустрач працоўным, которых звольнілі. У сувязі з гэтым хацеў запытаць, магчыма, ёсць таксама і кірунак такіх перамоваў не толькі з урадамі, кіраўніцтвам розных краінаў, але і таксама персанальна з буйнымі кампаніямі, якія з'яўляюцца партнёрамі беларускіх кампаніяў. Бо, як паказвае тая ж сітуацыя з Яра, гэта такі дастаткова эфектыўны сродак ціску на рэжым Лукашэнкі. Падчас нашай сустрэчы з кіраўніцтвам камітэта эканомікі, які адказвае за эканамічныя адносіны Германіі з усходняй і цэнтральнай Еўропы, абмяркоўвалася таксама гэтае пытанне, і яны адназначна далі ацэнку, што яны выступаюць супраць таго ж, як масава парушаюцца правы чалавека ў Беларусі. У іх абсалютна яснае разуменне сітуацыі ў нашай краіны. Зразумела, што яны не будуць рэкамендаваць сёння нямецкім кампаніям інвеставаць у Беларусі. З другого боку, яны і не будуць рэкамендаваць перапыняць дзейнасць нямецкім кампаніям. Я падкрэслю, што, зразумела, новая Беларусь будзе зацікаўлена ў шматпланавым маштабным супрацоўніцтве эканамічным з вядучай эканомікай, з вядучай краінай Еўрапейскага Саюза, якой з'яўляецца Германія. І мы дасягнулі дамоўленасць абменьвацца інфармацыяй на гэты конт і рыхтаваць адпаведныя дакументы, матэрыялы з пункту гледжання стварэння і больш прыязнага інвестыцыйнага заканадаўства для нямецкіх і іншых замежных кампаніяў у Беларусі. Таксама падчас гэтай сустрэчы я атрымаў вельмі важныя навіны, якія могуць датычыць і сітуацыі з Беларускалем. Фактычна ў Бундестаге ўжо завершаны працэдуры, можна казаць, як мне паінфармаваў нямецкі бок, аб прыняцці закона, у адпаведнасці з якім нямецкім кампаніям будзе забаронена ажыццяўляць гаспадарчую, камерцыйную, інвестыцыйную і іншую дзейнасць у гандлёва-эканамічных адносінах з кампаніямі, у якіх парушаюцца правы чалавека. І калі мы паглядзім, напрыклад, Беларускаля, калі там звальняюць работнікаў, калі звальняюць работнікаў на іншых прадпрыемствах, і яны хацелі бы далей працягваць адносіны з нямецкімі кампаніямі, у адпаведнасці з законам Федэратыўнай Рэспублікі Германії гэта будзе немагчыма. Так што кожны дырэктар прадпрыемства, які звальняе сваіх работнікаў за палітычныя погляды, рэпрэсуе іх, прымушае зыходзіць з працы
павінен разумець, што у перспектыве ён не зможа ажыццяўляць эканамічныя адносіны з Германіяй. Дарэчы, прадстаўнікі Германіі паінфармавалі, што такі прэцэдэнт можа пашырыцца і на іншыя краіны Еўрапейскага Саюза. Так што ўладам трэба зразумець, калі яны ўсё ж такі бачаць будучыню Беларусі эканамічна развітай краіны, якая будзе развівацца на карысць грамадзянаў Беларусі, трэба перапыніць пераслед грамадзянаў краіны толькі з пункту гледжання палітычных поглядаў. З іншага боку, у меня былі сустрэчы ў Вене тыдзень таму назад, і мы абмяркоўвалі таксама з прадстаўнікамі Райфайзенбанка. Дарэчы, мы накіравалі лісты ў 38 фінансавых інстытутаў, Міжнародны валютны фонд, рэйтынгавыя агенцтвы, у Райфайзенбанк, Ситигруп, банк, Societe Generale банк, інфармацыю аб выпуску еўрабондаў, якія былі выпушчаны ў чэрвені мінулага года. У той час, калі ўжо былі затрыманы практычна ўсе патэнцыйныя кандыдаты на пасаду прэзідэнта краіны, гэта і Сергей Ціхановскі, і Віктор Бабарыка, шмат людзей уже знаходзілася ў турмах, і ў гэты момант банкі еўрапейскія зрабілі эмісію еўрабондаў. І мы ставілі пытанне, наколькі гэта адпавядае іміджу гэтых кампаній, наколькі адпавядае гэта інтарэсам гэтых банкаў і фінансавых інстытутаў. І мы абгрунтавалі нашу пазіцыю на 5 старонках адпаведным лістом з удзелам замежных адвакатаў, беларускіх адвакатаў, і спадзяемся, што ў бліжэйшым часам мы атрымаем таксама адказ. Гэтым зацікавілася і фінансавае агентство Bloomberg гэтай сітуацыі. Так што нельга зарабляць грошы, калі ў краіне пераследуюць людзей. Бо фактычна тыя сродкі, якія планавала Беларусь атрымаць з еўрабондаў, павінны былі быць накіраваны на папаўненне залатавалютных рэзерваў. Але мы бачым, што па выніках мінулага года рэзервы скараціліся практычна на 2 мільярды долараў США, што азначае, што гэтыя сродкі пайшлі фактычна на падтрыманне рэпрэсіўнага апарату. Ці гэта адпавядае мэтам і місіі гэтых еўрабондаў? І тут паўстае пытанне. Мы абмяркоўвалі таксама пытанні, звязаныя з фінансава-эканамічным абавязательствамі Беларусі па крэдытных пагадненнях, якія былі заключаны да 5 лістапада і пасля 5 лістапада 2020 года. І мы дакладна прадставілі пазіцыю, што, конечно, новая Беларусь будзе выконваць все свае крэдытныя абавязательствы, але крэдыторы павінны правяраць, на якія мэты былі выкарыстаны тыя сродкі, якія былі прадстаўлены да 5 лістапада. Пасля 5 лістапада ўстае пытанне правамоцнасці, магчымасці заключэння нелегітымным прэзідэнтам і нелегітымным урадам якіх-небудзь крэдытных дамоваў. І тут мы, конечно, будем наймаць адпаведных міжнародных адвакатаў, я сказаў гэта і у канцелярыі прэзідэнта Аўстрыі, дзеля таго, каб паставіць пытанне аб сапраўды, наколькі з пункту гледжання міжнароднага права, фінансавага права гэтыя крэдытныя дамовы былі прыняты згодна з гэтымі дакументамі. Так што тут яшчэ шмат пытанняў паўстае. Чым хутчэй беларускія ўлады зразумеюць, што трэба перапыніць гвалт у адносінах да простых грамадзянаў Беларусі, тым хутчэй Беларусь будзе адбудоўваць сваю эканоміку. Сённяшні стан, вельмі дрэнны стан беларускай эканомікі, гэта не вынік санкцый. І што бы там ни казаў Гайдукевіч і іншыя прапагандысты на цэнтральных каналах дзяржаўнай прапаганды, сённяшняя драматычная сітуацыя ў эканоміцы Беларусі – гэта вынік фактычна немагчымасці ўрадам кіраваць эканомікай краіны, недзеяздольнасці ўрада апрацаваць механізмы выхаду з гэтай сітуацыі. Гэта бачыць і разумеюць у Еўропе. Спадар Павел, дзякуй вялікі вам за сённяшні каментар, таксама за дзейнасць у вашай асобе. Дзякуй усім дэмакратычным сілам за вашу дзейнасць. Дзякуй вялікі. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, таксама чалец прэзідыуму Каардынацыйнай рады, быў з намі на відэасувязі.